Наш Пан Крепня Небесный, меж нами живе, и Он сумный надею и радость дает, покорно сходит до нас на алтарь, как встать над поживой, да есть мил дар. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, дає і красиво у серці своїм, любов'ю святою лагодить наш боль, і сум розганяє надії святло. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Кожний день ми маємо магчимість зустрітися з Паном. Акрамя того, кожну неділю приходимо сюди для того, каб не просто зустрітися, а каб прийняти Його, прийняти до свого серця, запросити Його до свого дому. Але кожна гэтая сустрэча павінна таксама приносити плони. Сьогодні у Євангелії почуємо, як Закхей сустрэў Христа і якія плони були з гэтай сустрэчы. Нехай тое, што пачуем, таксама прынясе плоны у нашым жыцці. Дорогие браты и сестры, покорно просим теперь Пана Бога об тым, каб посвятил гэтую воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего кросту. Нехай Он допоможет нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте хросту. Усемогутный вечный Боже, Ты пожадал, каб праз воду, якая з'является крыніцай жыцця и служит для очищения, были очищены таксама наши души и отрымали дар жыцця вечного. Просим Тебе, освяти гэтую воду, якою мы хочем быть умацаваною Твой день, Пане. Обнови у нас животворчую крыніцу Твоей ласки и оборони нас от усялякого зла, якое погрожает душе и телу, каб мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отрымать Твое збавление. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Єзу, серці Ти моїм, радость збавлення мне открыл, стал для меня некой низой глаз, будь прославленный Боже наш, что для Тебе учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать и сердце чистым заховать. Нехай усемогутный Бог очистить нас от грехов и праз гэтую евхаристичную ахвяру учинить нас годными брать удел у небесной гостині Его володарства. Амин. Гэтую святую мшу я буду справать, просячи у всемогутного Бога об потребные дары и ласки для наших руш живого ружанца. Нехай Бог одорить их своим благословением, а Найсвятейшая Панна Мария тримає их у своей опеці. Хвала на вишинях Богу,
Прими моление нашее, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalę Boga Ojca. Amen. Молимся. Усемогутный, милосердный Боже, по Твоей воле верные Твои годно Тебе служат. Покорно Тебе просим, дай нам силы переодолевать перешкоды и имкнуться до вяцаного збавления. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог прозусе веки вечные. Аминь. Выслухаем Божие Слово. Читання книги мудрості Соломона. Пане, увесь світ перед Тобою, як пагання шаляв, або як кропля ранішньої роси, яка випадає на землю. Але Ти літуєш над усіми, бо все можеш, і не зважаєш на грехи людей, каб яны могли навернуться. Бо любиш Ти усё, што існує, і нічым, што стварыў, не грэбуеш. Бо калі б нешта ненавідзеў, гэтага б Ты не стварыў. Як бы магло трываць што-небудзь, калі б Ты не захацеў? Ці як захавалася б тое, што не было паклікана Табою? Але Ты усё шкадуеш, бо яно Тваё, о Пане, які любіш жыццё. Нятленны дух Твой ёсць ва ўсім. Таму Ты паступова паказваеш памылкі тым, хто ўпаў. Нагадваеш ім, у чым яны грашаць, і навучаеш, каб яны пакінулі зло і паверылі ў Цябе, Пане. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Буду возвеличивать Тебе, Бог и Владар мой, и благословлять имя Твое навеки. Каждый день благословлять Тебе буду, и усхвалять имя Твое навеки вечные. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Пан милосердный и ласкавый, долготерпливый, шмат милостивый, Пан добрый до всіх, і милосердность Його над усіми створеннями Йогоними. Буду Тебе славить, Бог і Владар мой. Нехай славить Тебе, Пане, все Твои створения, и все святые Твои благословляют Тебе. Нехай оповедают про славу Твоего владарства и могутность Твою обвещают. Буду Тебе славить, Бог и Владар мой. Пан верный во всех своих словах, и святый во всех своих справах. Пан подтримливая всех, кто падает, и поднимая всех пригнеченных.
да Тессалоникийцаў. Браты, мы заўсёды молімся за вас, каб наш Бог прызнаў вас годнымі паклікання і выканаў усякую добрую волю і справу веры ў моцы, каб праславілася імя нашага Пана Езуса ў вас, і вы ў ім, паводле ласкі Бога нашага і Пана Езуса Христа. Просим вас, браты, адносно прыцця нашага Пана Езуса Христа і нашай сустрэчы з ім. Не спяшайцеся губляць раўнавагу ці бянтэжыцца ні за духа, ні за слова, ні за пасланне, якое нібыта ад нас, што нібы ўжо надыходзіць дзень Пана. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Так полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего Одинородного, как кожный, кто верить у Его, мел життя вечное. Пан з вами. Читання Святого Євангелія помодле Луки. У той час Єсус увайшов у Єрихон і проходив праз яго. І вось один чалавек по імені Закхей, кіраўнік мытнікаў і багаты, стараўся ўбачыць Езуса, хто ён такі, але не мог з-за натоўпу, таму што быў малога ўзросту. Забегшы наперад, ён залез на смакоўніцу, каб убачыць яго, бо ён павінен быў там праходзіць. Калі Езус прыйшоў на гэтае месца, паглядзеў уверх і сказаў яму: «Закхей, хутчэй спускайся, бо сёння мне трэба быць у тваім доме». Той хутка спусціўся і прыняў яго з радасцю. А ўсе, убачыўшы гэта, пачалі наракаць і казалі, што ён зайшоў пагасціць да грэшнага чалавека. Закхей жа ўстаў і сказаў пану: «Вось палову маёмасці сваёй пане я аддам убогім. І калі каго ў чым ашукаў, аддам у 4 разоў больш». Езус сказаў яму: «Сёння прыйшло збаўленне ў дом гэты, таму што і ён сын Абрагама. Бо сын чалавечы прыйшоў знайсці і выратаваць тое, што загінула». Гэта слова Пана. Ведаючы, чытаючы гэту Евангелію, мне ўзгадалася маё дзяцінства. Той момант, калі як малы прыхадзіў да касцёла на Кальварыі. Гэта адзіны касцёл, які ввогуле быў адчынены ў Мінску. А калі, думаю, старэйшыя добра памятаюць, што калі прыйдзеш на Кальварыю ў тыя часы, то убіцца ў гэты касцёл увайсці было клопатам, бо тут столькі людзей было. І цяпер уявіце сабе, я не заўсёды быў такі высокі, не? Я быў і малы, нізкага ўзросту. І вось калі мяне бабка там пробавала неяк прапіхнуць, я там стаяў сярод людзей гэтых. Я быў падобны Закхею, які некім чынам хацеў пабачыць Хрыста, а плецы спіны вернікаў засланялі, бо я бачыў толькі, прабачце, зад і ногі. Часамі плецы нешчыя. І ўсё. І вось чытаючы гэта Евангелие, я ўзгадаў сабе
тое, што тады было. Вядома, як малому дзіцяці было цікава паглядзець, а што ж там такое робіцца? Там ксёндз Ян тады справаваў гэту святую імшу. Што ж там ён робіць пры гэтым алтары? Мала таго, што ён увесь час хаваўся, бо ўвесь час гэтая імша была вось плечамі да людзей, то яшчэ і людзі перашкаджалі, стаялі перад намі, не давалі магчымасці мне пабачыць. Але ведаеце, клопат у тым, што веруючыя людзі таксама могуць перашкаджаць іншым пабачыць Хрыста. Сённяшняя Евангелія, гэта Евангелія, якая паказвае, як гэта можа быць. Яны сваёю верай, сваім успрыяццем Хрыста могуць засланіць сапраўднага Бога перад іншымі людзьмі. Каб так больш вытлумачыць, як гэта можа здарыцца, я вам хацеў бы папросту распавесці сітуацыю, якая здарылася са мною у Чырвоным касцёле тут у Мінску. Отец Александр Шамрыцкі папрасіў мяне, каб я там пахрысціў дзіця, у сувязі з тым, што ён прыгатаўліваў, але ён не мог гэтага ўчыніць, бо дзесьці выязджаў. Я прыйшоў туды, вядома, гэта дзіцё пахрысціць. Людзі, якія з гэтым дзіцём прыйшлі, наколькі я разумеў, яны нечастыя госці у касцёле. Але, вядома, людзі пробуюць сказаць, што яны паверылі, веруючыя, бо ў канцы канцоў гэтае дзіцятка вырашылі пахрысціць. Хрост адбыўся так, як трэба, ўсё як трэба. Але што было пасля хросту? Як чалавек можа засланяць Хрыста сабою, сваім разуменнем сваёй веры? Да іх падышла жанчына і кажа так. Пры мне, кажа, вельмі добра, што ахрысцілі цяпер. І пачынае. Трэба пайсці туды, там паставіць свечку, трэба пайсці сюды, там пакланіцца, трэба пайсці вось туды і там памаліцца. Адным словам, 3 разы абагнала вокруг касцёла, а пазней толькі пайсці да святара ў закрыстыю. Ну я слухаў і так думаў, божа, ці яны наступны раз ввогуле да гэтага касцёла прыйдуць, калі іх вось так ганяюць туды-сюды? Мала таго, навошта? У іх у жыцці здарылася найважнейшая рэч. Яны сваё дзіцё аддалі Богу. Яны пахрысцілі. Толькі што, вось у гэтым моманце сам Езус Хрыстус быў прысутны. А іх папросту пачалі ганяць. Чаму? Я разумею, што гэта жанчына хацела як мага лепей. Я разумею, што яна хацела параіць ім, як сябе паводзіць у касцёле. Я гэта ўсё разумею, толькі клопат у тым, што яна праз сваё разумаванне Бога вось зачыніла ім магчымасць сустрэцца з сапраўдным Богом. Не дала гэтай магчымасці перажыць тое, што яны вось толькі ў гэтым моманце перажывалі. Але гэта толькі такі маленькі прыклад. Другі прыклад, я яго часта выкарыстоўваю, кранаецца знову нашай кальварыі. Тутай я, будучы святаром, прыйшоў туды, вось у кальварыю, ну і, вядома, хацеў там святую імшу адслужыць. Ну, а ў сувязі з там, што там святая імша была, вось заканчвалася, яна трохі зацягнулася, то я вырашыў так, пачакаць, як яна закончыцца. І сабе так, вось, стаў там пры дзвярах, вось, пры дзвярах стаў, і стаю, чакаю, калі яна там закончыцца. Ну, вядома, што ў кожным касцёле свае звычаі ёсць. Таксама тут так я думаю, што ні для каго таямніцай не з'яўляецца, што гэтыя звычаі з часамі супярэчаць ввогуле літургіі, якая адбываецца. Вось. Ну так ёсць, тут уже нічога не зробіш. Трэба змяняць, трэба, але так ёсць. І ў нейкім моманце чую, што нехта мне б'е па нагах. Я гляжу, а там стаіць бабулячка на каленях і парасолькай лупіць мяне па гэтых нагах. А я, так ведаеце, я стаў, я не ведаю, як рэагіраваць на гэта. За што? І тут голас бабульчы: на калені! Вы
ведаеце, я як паслушны святар, ну, бабулечкі ж лепей ведаюць, як мшу справаваць. Як паслушны святар на гэтыя калені стаў, вось, пастаяў, ну добра. А там же ж як станеш, так і стаіш увесь час. Ну, пазней, у конце концов, гэтая святая імша закончылася, я пайшоў да закрыстыка перапрануцца і выйсці да святой імшы. Ну, бабулечка, як побачила, што гэта святая, я папросту змыла. Ну, добра, што гэта я папаў. А цяпер уявіце, што гэта прыйшоў чалавек, які першы альбо другі раз прыйшоў да касцёла. Веруючы чалавек, які з сабой сваёю верою, сваім разуменнем літургіі, сваім разуменнем, не касцёльным, засланяе Бога, не дае магчымасцю наблізіцца. Это вось так, як у дзяцінстве. Натоўп людзей стаіць перад Христом і не дае магчымасці чалавеку Христа пабачыць такім, якім ён ёсць на самой справе. Не такім, якім яго уяўляем мы, людзі, а жывы Христос, ту на алтары. Даражэнькі мои, вельмі важна, каб мы ў сваім жыцці, замест таго, каб вучыць людзей сваёй веры, вучылі людзей Христа, прыводзілі яго да Христа. Гэта вельмі цяжка і складана. Для гэтага трэба вельмі шмат расторопнасці. І вось гэтую расторопнасць Закхей паказвае, што ён робіць. Ён на смакоўніцу лезе, узбіраецца. Ну, меў магчымасць гэтую смакоўніцу бачыць таксама, вось, будучы ў Ізраілі. Кажуць, што гэта тая самая смакоўніца. Я не веру, што тая самая, але кажуць, што тая самая смакоўніца. Ведаеце, у нашым жыцці таксама існуюць вельмі шмат клопатаў і праблемаў, якія могуць засланяць Хрыста. І тут вельмі важна, каб мы падняліся выжэй за гэтыя клопаты і праблемы. І там з гары маглі пабачыць Хрыста. Каб гэтыя клопаты і праблемы не засланялі. Расторопнасць вельмі важна. На пачатку святой імшы я сказаў, што няма магчымасці проста сустрэць Хрыста. Што гэтая сустрэча таксама павінна прынесці нейкія плёны. Кожная сустрэча з Христом, асабліва жывым Христом, тутай у Эўхарыстыі таксама павінна прынесці плёны, бо інакш можа атрымацца, што мы папросту стаім натоўпам і не бачым Христа. Стаім натоўпам і не запрашаем яго у гасціну. Христос кажа Закхею: «Сёння я павінен быць у тваім доме». Вось гэта сёння няхай станецца для нас важным. Не заўтра, не тады, калі пайду на пенсію, будзе больш часу, вось. Не паслязаўтра, калі будзе час, калі вось отпуск пачнецца, а сёння. Вось гэта сёння няхай станецца сёння. Христос, уваходзячы ў дом і засядаючы пры столі грэшніка, даў яму магчымасць на вяртанне, тым больш для нас. За сталом эўхарыстычным дае магчымасць на вяртанне. Ну, а як Закхей навяртаўся, то вы чулі. Я тут так і не буду яшчэ раз чытаць, колькі ён там маёмасці раздаў. Таму, даражэнькі мае, вось няхай навяртанне таксама стане ўдзелам нашага жыцця. Каб мы таксама гэтыя плёны маглі прыносіць. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком,
Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, погоди Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і його володарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків, віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Амінь. Праз Єзуса Христа, який з мертвих повстав і застався з нами у Евхаристії, що дає життя вічне, узнесем до Бога наші молитви. Молимся за святий костел, каб ён распаўсюджваўся по ўсёй зямлі і верно виконував свою місію. Цябе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за біскупа усяго світу, каб яны з адвагою выступали ў абарону чалавечай годнасці і кожнага зачатага жыцця. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за прадстаўнікоў улады, каб прынятыя імі пастановы забяспечылі лепшую будучыню для народа. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за клерикаў нашай архідыяцэзіі, каб яны былі адкрытыя на святло Духа Святога і ўзрасталі ў ласцы свайго паклікання. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто вымушаны працаваць нават у нядзелю, каб яны знайшлі ў сваім жыцці час для Бога. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, просячы аб усе патрэбныя дары, Божае благаслаўленне і апеку Маці Божай для ўсіх членаў ружы жывога ружанца. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут сабраных, каб мы не забывали кожны дзень дзякаваць Богу за атрыманыя ад Яго дары. Цябе просим. Выслухай нас, Пане. Боже наш Ойче, аднаві ў нас веру і любоў да Цябе, каб мы, верныя Тваім запаведзям, сведчылі іншым аб Тваёй дабрыні. Праз Христа, Пана нашага. Амінь. О Єзу, Господи, Песню хвали прими, и будь прославлены Тебе, моряки. О, Иисус, Пане мой, прагну я жить с Тобой, Иисус, я Твой завжди, вся віри моряки. О, Єзу, Боже мой, звался душі моєї, в серці моїм живі, вся віри моряки. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому.
Пане наш Божа, няхай гэта Евхаристия стане для Тебе чистая хмярой, а для нас скриницей Твоей милосердности, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. Правды годна гэта и справедлива, слушна и избавенна, как мы заўсёды и усюды Табе складали подяку. Пане святый Ойча, всемогутный вечный Божа, раз Христа Пана нашего, Ён своим народжением с Девы Марии одарил человечество новым життем, своєю мукою знищив наші грехи, повстаннем з мертвых дал нам удел у житті вечним, а взыходячи до Тебе, Ойча, отчинил нам брамы неба. Тому з анgelами святыми мы обвящаем Твою хвалу, разом з ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Богу всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Сапраўды, Боже, Ты святы, криниця усілякої святості. Тому у єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти эти дары росою Духа Твоего, как яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого усе, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечеру взяв келих, знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо это есть келих крові моєї нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры. Обещаем сердцаю, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прися в хвале. Вспоминаем
воскрес из мертвых по устаннє Твоего Сына. Ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по усім свете. Удосконали його у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадевушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про брату і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення. І про усіх, хто Твоєю ласкою дійшов з цього світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей, Панною Марією, со святыми апостолами и усими святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как зими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, празу все веки вечные. Отримали ми Духа Святого, який нас учинив детьми Божими, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твоего богатства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. И радайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся
Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Тело и кровь Христа никому не стерпит на життя вечное. Аминь. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцом, так і той, хто споживає мене, жить буде мною. Номер 22. По Твоей приходим веры, щирым сердцем полным веры, что под видом скрытых хлеба Ты есть Бог правдивый з неба. Зразуметь нам трудно это, как Сын Божий звался свету, аж раскрылся всем на диво, и в гостях жил правдиво. Милость Бога заяснела, як змянил хлеб свое тело, нам покинул споживатель, как раз в это нас избавляти. Несмяротный, моцный Божа, зразуметь Тебе кто можа. Ты для грешных справедливый, и для добрых милостивый. Хоть анёлы в небе близко, над Тобою овши низко, свящна тварь Твой споглядаюсь, чим есть Бог
упавши на колени, Бога спохваляймо, у кожнім серці мкненні. Хвала, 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 у кожнім серці мкненні. Хвала, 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 спявай земля і небо, Єзусу Гасана, удоє нам у хлібі. Хвала, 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 удоє нам у хлібі. Хвала, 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 повторяй народі, вечері рано, на заході і всході. Хвала, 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 на заході і всході. Хвала, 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 озвучая охряра, що радунком стала, будь вечно прославлена. Хвала, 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 будь вечно прославлена. Хвала, хвала, хвала. Молимся. Пане наш Боже, узмацуй нас, у нас деяние Твоей ласки, как принятый сакрамент подрихтовал нас до обяцаного вечного счастья. Раз Христа Пана нашего. Выслухайте, коли ласкав я. Щиро вам дякую за вашу супольну молитву. Щиро дякую так само за особисту молитву, за ваші ахвяри, за вашу працю на реч нашої парафії, на реч нашої каплиці. Нехай добрий Бог вам одудячить. Особливим чином хотів би там Віталіку подякувати нашому оператору, який ось увесь час прикладає намагання, щоб Слово Боже так само існувало і в інтернеті, і той, хто не має можливості тут разом з нами присутнічати, мог можливість так само присутнічати віртуально. Особливим чином тепер, коли ось наша свята імша, так як, наприклад, імші у Вуцлаві відбуваються онлайн на увесь світ, так само і наша свята імша, хіба сьогодні, ні? Ось, плануємо так само, щоб була в інтернеті уся, щоб йшла на весь світ, щоб Слово Боже так само поширалося. Ну і будемо молитися, щоб Віталіку там усе удалося. Ось, удалося там. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем наступныя ўспаміны. 4 лістапада, у панядзелак, успамін Карла Барамея, біскупа. 9 лістапада, у суботу, свята гадавіны пасвячэння Латаранскай базылікі. Калі пасля 3 стагоддзяў пераследавання касцёла, касцёл атрымаў свабоду, імператор Канстантин Вялікі падарыў папе старажытны палац латаранаў і пабудаваў пры ім таксама базыліку ў гонар збаўцы, якую папа святы Сільвестр урачыста кансакраваў 9 лістапада 324 года. Каля базылікі была пабудавана таксама хрысцільна, прысвечаная ў гонар святога Яна Хрысціцеля, які стаў другім апекуном базылікі.
Пры латаранскай базылікі канцэнтравалася жыццё старажытнага касцёла на працягу 1000 гадоў. Там адбылося многа рымскіх сінодаў, а таксама 5 сусветных сабораў. Хоць пазней рэзідэнцыяй папаў стаў Ватыкан, базыліка у Латэране застаецца катэдрою Рыма, маці галавой усіх касцёлаў свету. Таму гэты дзень асаблівым чынам будзем узгадываць той момант, калі гэтая базыліка была кансакравана, калі хрысціянства магло ўжо са свабодаю абвяшчаць Божае Слово. Лістапад з'яўляецца месяцам, асаблівым чынам прысвечаным малітве за памерлых. З гэтай нагоды ў нашай капліцы, пачынаючы з дня 1 лістапада аж да 8 лістапада, праз актаву, праз 8 дзён, будзе адбывацца кожны дзень перад вячэрняй святой імшой набажэнства за памерлых, нешпары, і таксама будуць чытацца выпамінкі, імёны і прозвішча памерлых, за якіх мы молімся. У гэтыя дні таксама будзе адпраўляцца святая імша у інтэнцыі нашых памерлых. Таксама у іншыя дні на працягу усяго месяца, у кожную сераду і пятніцу, будзем маліцца за памерлых нешпарамі і таксама узгадваць іх у выпамінках. Больш дакладна адносна спісу памерлых, то значыць у які дзень за каго молімся, альбо інакш молімся за ўсіх, каго ўзгадваем, можна запазнацца на нашай старонцы парафіяльнай. Там ёсць гэты спіс, ён падзелен на 3 часткі, і кожная частка пазначана там датаю, калі будзем узгадваць гэтых памерлых. Таму, калі ласка, хто мае доступ, а большасць з нас мае доступ, можа таксама пабачыць. У мяне таксама вялікая просьба. Бо калі я спісываў гэтых памерлых, там вельмі часта здаралася, што цяжка было адчытаць прозвішча. Ну, бо вядома, кожны піша па-свойму. Таму, калі ласка, паглядзіце, ці добра я там запісаў прозвішча, перш за ўсё прозвішча. Кожны аўторак у нашай капліцы таксама адбываецца набажэнства ў гонар святога Антонія з Падвы. Пазней таксама і святая імша складковая у гэтых інтэнцыях. А свае інтэнцыі, падзякі можна тут у гэтых шчытачак, што тут ляжыць, запісваць. Пазней будзем маліцца ў гэтых інтэнцыях. Сумная вядомасць для нашых дзяцей. Чаму сумная? Канікулы закончыліся. А калі закончыліся канікулы, то, дарагія бацькі, трэба таксама прыпільнаваць, каб дзеці пашлі не толькі ў школу, але таксама і на катэхезу. Таму, калі ласка, прыпільнуйце, каб гэтыя дзеці, нашыя дзеці, таксама мелі магчымасць пазнаваць Слова Божае, трымацца яго, ну і вучыць бацькоў. Таксама у мяне пытанне, ці тут ёсць прысутныя дзеці, якія рабілі ружанцы? Ёсць? Не, няма. Бо на 10:30? Ёсць, так? Так. Хто у нас ты? Так. Ліда, так? Ліза. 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 Так. Ліза. То хадзі сюди, Ліза. Такі невялічкі падарунак к табе. Прыз за ружанец. Калі ласка. Таксама там, на паліцы, ззаду, ёсць такія календары. Вось календар часопіса «Дыялог». Ён чым варты? Справа ў тым, што тут не толькі каталіцкія, але таксама праваслаўныя святы. Ну і ён на расійска-беларускай мове. Таму, калі ласка, хто захоча, можа там набыць, кошт календара 10 000, туды ў скарбонку кінуць. Ці ёсць нейкія пытанні у вас? Ну, добра. То прыміце цяпер Божае благаслаўленне. Хацеў бы толькі ўзгадаць, што пасля імшы пару хвілін і адбудзецца таксама фільм. Фільм – это другая частка нашага семінара пра прабачэнне. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный,
Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Номер 28. О, кров свята,